стратегічны дыялог з ЗША, што будзе другі раунд. Амерыканцы разумеюць, што это ў прынцыпе пагроза ўсёй заходняй Еўропе. Яны збіраюцца все-таки нейкія меры прадпрымаць датычна таго, каб выдраць Беларусь з расійскай арбіты. Як вы лічыце? На сённяшні дзень я бачу самую вялікую памылку. Зноў перамагае, умоўна скажем, превалирует тезіс аб тым, што нават такі Лукашенко лепш, чым яго адсутнасць. І гэта вельмі дрэнная гісторыя, бо гэта удалося скарыстаць Лукашенку ў 2015-16 годах, прадаць гэты тезіс. Мой пункт гледжання і тое, што я кажу заходнім партнёрам падчас і асабістых сустрэч, канфідэнцыйных, закрытых сустрэч, нават адкрытых дыскусій, што гэта ваша тактыка, якая прывядзе да стратэгічнай катастрофы. Па-першае, Лукашенко памрэ. Па-другое, Лукашенко можа быць да таго, як памрэ, скінуты Пуцінам. І што адбудзецца? Адбудзецца тое, што самае горшае можа адбыцца. Гэта ліквідацыя нашай дзяржаўнасці. Для нас важным з'яўляецца суб'ектнасць беларусаў. І калі вы зараз памяншаеце сродкі да фінансавання для незалежных сродкаў масавай інфармацыі, калі менш увагі дзеля таго, мы пра санкцыі таксама, тут вельмі часта ідуць спекуляцыі, што нібы дэмакратычныя сілы выступаюць за санкцыі супраць людзей. Но гэта жа поўная неправда. Мы выступаем на ўсіх перамовах за адкрыццё памежных пагранічных пераходаў для людзей, і мы выступаем за большую і лепшыя умовы выдачы візаў для грамадзянаў Беларусі. Гэта наша стратэгія. І вось калі вы закрываецеся для грамадства, пры гэтым не закрываеце чыгуначныя пераходы пра то, што мы гаварылі, а даеце магчымасць гандляваць Лукашенко, то вось адбываецца іншы фокус. Беларусы, якія на працягу 4 гадоў церпяць ад рэпрэсій, іх забіваюць, збіваюць, катуюць, паміраюць у турмах, дэпартуюць з тэрыторыі Беларусі, альбо яны самі пакідаюць Беларусь. У выніку знаходзяцца пад адказнасцю, умоўнай адказнасцю, пад прэсінгам, да? А той, хто з'яўляецца злачынцам, той, хто здзяйсняе ўсё, ён усміхаецца, да? І вы нават з ім кандлюеце. І вось тут памылковасць гэтай стратэгіі. Вы не працуеце для грамадства. Гэта падрывае веру беларусаў, што дэмакратыя з'яўляецца эфектыўным інструментам. Бо калі ёсць злачынства, і ўсе бачаць, што ён злачынства, а чамусьці асоба, якая адказная, не прыцягваецца да адказнасці, ці гэта эфектыўна? Гэта значыць, не працуе, гэта неэфектыўна. Пытанне ад гледачоў. У нас пад відэа бывае шмат каментароў, і там ужо ўсім на арэхі проста дастаецца, і вам, усяму атачэнню Ціханаўскай па поўнай праграме абмяркоўваюць санкцыі, што это за санкцыі такія ўведзеныя, так? А это ж быў, скажем так, асноўны трэк, вось адзін з асноўных трэкаў атачэння Ціханаўскай, што зараз расійскае зерне вязуць на захад праз Беларусь, што ў Беларусь паступаюць там тавары двайнога прызначэння, а потым у Расію ідуць, што это як бы неэфектыўна, нічога добрага. А з Беларусі пішуць, што слухайце, дык у нас у плане дабрабыта для сярэднестатыстычнага чалавека з 20-го года нічога і не змянілася, санкцыі, не санкцыі. А як вы лічыце, хто ўвогуле корміць рэжым Лукашэнкі? Это атрымліваецца і Расія сваімі датацыямі, і Захад таксама па-ранейшаму. Конечно, што мне на гэта сказаць? Калі б у мне быў інструмент прымянення санкцый, я мог прымаць рашэнні на ўзроўні Еўрапейскага Саюза і Злучаных Штатаў Амерыкі, то я зусім бы па-іншаму прымяняў бы гэтыя санкцыі. Трэба было біць моцна з лёту, так, чтоб сшибала с ног. Вось тады гэта была б дапамога рэальная беларусам, якія выйшлі на вуліцы. Яны не зрабілі, яны нават у Лукашенка першы спіс не трапіў, да? Яны нас не чулі. Таму гэта пытанне таго, наколькі гатовы нашыя партнёры рабіць тое, што мы хочам. У нас магчыма, і завышаныя чаканні ад нашых партнёраў, але вельмі часта ў них заніжанае жаданне скарыстаць з тых інструментаў, якія яны маюць. І вось гэта факт, з якім мы ёсць. Тады што, калі санкцыі неэфектыўны, гэта азначае кінуць гэтую працу? Не. Я лічу, калі яны неэфектыўны, то трэба рабіць усё, каб яны сталі эфектыўнымі. І кожнага дня мы над гэтым працуем. Што тычыцца санкцый? Па-першае, ёсць шмат, я бы сказаў, палітыканства тут. Калі хтосьці кажа, не трэба ўводзіць санкцыі супраць Беларусі, а адначасова публічна кажа, што я за Украіну, я за тое, каб Украіна дапамагла, то гэта ўсё палітыканства. Чаму? Таму што калі на рэжым Лукашэнкі няма санкцый, гэта значыцца велічэзная дзірка
праз якую ідзе тавар у Расійскую Федэрацыю. Расійская Федэрацыя займаецца чым? Вытворчасцю зброі, ідзе дапамога Расіі, каб яна працягвала вайну. І тое самае я кажу еўрапейскім партнёрам. З аднаго боку вы даеце велічэзны рэсурс з бюджэта Еўрапейскага Саюза на дапамогу Украіне, мільярды, дзесяткі мільярдаў еўра. Але з другого боку вы не готовы прымяніць такія ж санкцыі, як у адносінах Расіі, у адносінах рэжыму Лукашенко, застаўляючы гэтую дзірку. Значыць, вы адной рукой дапамагаеце Украіне, а другой рукой, конечно, не наўмысна, але ускосна дапамагаеце Расіі працягваць гэтую вайну. І вось сёння, калі розніца ў санкцыях у 12 раз, ну гэта не па аб'ёму, гэта па колькасці там інструментаў, аб'ём это інше, зразумела, што гэта навідавоку палітыка. У мяне сумленне чыстае, таму што ў сакавіку, у першыя дні вайны 2022 года я правёў 17 сустрэчаў з міністрамі, намеснікамі міністраў замежных спраў. І галоўнай мэтай было сустрэчы папярэдзіць іх, калі вы не пачнеце прымяняць санкцыі ў адносінах рэжыму Лукашэнкі, такія ж, як у адносінах Расіі, вы створыце дзіркі для абыхода санкцый. Я пачуў першы раз прызнанне ў тым, што гэта была памылка у Парыжы у мінулым годзе, напрыканцы года. І я сказаў тады, гэта як горкі шакалад, бо з аднаго боку, як шакаладку з'есці, з аднаго боку мне салодка, што вы прызнаеце памылку, з другого боку мне горка, што так позна. І вось сёння ўзнікае пытанне. І я вам скажу шчыра, сёння ёсць некалькі краінаў у Еўрапейскім Саюзе, якія блакуюць увядзення такіх самых гарманізуючых санкцый у адносінах рэжыму Лукашенко, як у Расіі. І я паеду у гэтай сталіцы, буду іх зноў пераконваць. Раблю я, не толькі я, робяць іншыя палітыкі. І гэта важна рабіць. Бо інакш, ну тады стратэгіі няма. Я не разумею стратэгію. Што трэба зрабіць? Першае, гэта гарманізаваць санкцыі. Другі крок, гэта ўвесці забарону транзіта ўсіх падсанкцыйных тавараў праз тэрыторыю Беларусі, бо яны ідуць на Казахстан, на Кыргызстан, растаможваюцца ў Беларусі і пазней трапляюць на расійскі рынок. Альбо ўвесці квоты, аб'ёмы тавараў, якія былі да вайны, бо зараз па некаторых пазіцыях сотні, тысячы разоў узросту. Вось гэта два першых рашэння. Другое рашэнне – гэта ўвесці фінансавыя санкцыі. Есть такая сістэма СПФС, гэта Цэнтральнага банку Расійскай Федэрацыі, якая дапамагае, нягледзячы на тое, што ёсць санкцыі на SWIFT, абыходзіць фінансавыя санкцыі. Трэба ўвесці. Амерыканцы павінны ўвесці ў гэтым кантэксце фінансавых санкцый на долар, бо усе рахункі беларускіх банкаў корэспандэнцкія знаходзяцца ў амерыканскіх банках. І вы думаеце, я не аднойчы гэта казаў? І тое, што казаў, пісалі. Нават калі быў візіт Байдена ў Варшаву, як прасіў прэм'ер-міністра Польшы перадаць прэзідэнту Байдену гэтую прапанову. Альбо дзяржсакратару Блінкіну. Пачулі нас? Не пачулі. Санкцыі да гэтай пары не ўведзены на долар США. Наступны крок, які варта зрабіць, гэта сектаральныя санкцыі. Бо на прадпрыемстве санкцыі практычна не маюць сэнсы. Сектары, калі закрываюцца, значыць, што проста гэта таварная група не можа трапіць, бо она трапіла пад санкцыямі. Калі на прадпрыемствах з'яўляецца фірма аднаднеўкі, перарэгістрацыя, бомж зарэгістраваў фірму, і бомж будзе прадаваць там гэты тавар. Таму толькі сектаральныя санкцыі. Наступная, саюзная дзяржава. Яна знішчае нашу дзяржаўнасць. Гэтыя ўсе прапановы з дакладам, мы зрабілі даклад о ролі саюзнай дзяржавы у вайне супраць Украіны. Мы зрабілі ролі саюз дзяржавы па дзецях украінскіх, это военные злачынства. Пра тое, што саюз дзяржава знішчае нашу незалежнасць, мы ўнеслі ўсе прапановы, як увесці санкцыі. Ніхто не адрэагаваў. Ні ў ЗША, ні ў Еўрапейскім Саюзе. І галоўная праблема, што сярод 27 краінаў Еўрапейскага Саюза заўсёды знойдзецца той, хто будзе мець сваю пазіцыю. Весь мінулы год блакавала Португалія, таму што яны казалі, што здыміце санкцыі на калій, бо нам патрэбен калій для Афрыкі. А рэальна гэты калій быў патрэбен для Бразіліі, бо Португалы язычныя краіны. Зараз уже нібы Португалія трошкі пасунулася, з'явіліся две другія краіны. І можна я пачну з гэтых краін? Мне так штосьці здаецца, напэўна, што Аўстрыя, правильно? Не буду вам казаць, не Аўстрыя, але не буду вам пацверджаць, бо гэта канфідэнцыйная інфармацыя. Давайте мы з імі папрацуем, а пазней уже я скажу. Калі уже не атрымаецца, я абяцаю, што я скажу. Ну, спадар Павел, калі вашыя чаканні адносна вайны спраўдзяцца, то хутка увесь заходні свет зразумее, што дарма гандлявалі з Лукашэнкам і будуць у жаху, мне здаецца. Ну, я кажу так, што вельмі бы не хацелось, каб гэта было, бо гэта гістарычная будзе параза, трагедыя для ўсіх нас. Бо калі Беларусь уцягне Лукашенка чарговы раз, я не ведаю, як мы будзем тлумачыцца ў свеце, у суседзяў,
у еўрапейскіх ва ўкраіне, як мы будзем тлумачыць, што гэты чалавек просто можа паставіць такі вельмі чорны як бы такой фарбай намаляваць на гісторыі беларускага народа, і нас будуць вельмі крытычна ўспрымаць у іншых грамадствах еўрапейскіх.